Добрый дзень усім добрым людзям. Вось заўважыў такую ID4, але гэта незвычайная ID4, яна з Амерыкі. Вы калі паглядзіце, тут адрозніваецца і надпісы, і выкананне усяго аўто. І бачыце, тут ёсць такія чырвоненькія катафоты, чаго няма на кітайскіх альбо еўрапейскіх дыскі. Бліскучыя такія, прыгожыя. Ну, выдатная машынка. І што цікава, тут нават ёсць лічынка пад ключ, адкуль яна ўзялася. Вось так яна выглядае. Тут усё такое цёмненькае, прыгоженькае, такой колер шэренькі. Тут таксама яно адрозніваецца ад кітайскіх альбо еўрапейскіх. Усё іх чырвоныя яны любяць. У іх такі парадак у амерыканцаў. І што самае цікавае, у яе ёсць фаркоп. Зараз мы паглядзім больш дакладна. Камера, тут пад номера. Вось такая яна прыгажуня. Прычым пластык не палірованы, а дыскі самі бліскучыя, залітыя лакам. Адразу брызгавікі ішлі. Ёсць артапаркоўка. Так. У сярэдзіне крыху адрозніваецца кансоль паміж кіроўцам і пасажырам. Крыху адрозніваецца, але не як еўрапейца. Там нешта ёсць цікавага. Люстэрка. Бесключавы доступ. Замкнуто ўсё. Яна пайшла з Амерыкі і крыху была, мабыць, падрапаная альбо што, таму што няма нейкіх накладак. І тут вот яна была пашкоджана, але гэта ўсё дробязі. Фары цікавыя, таксама адрозніваецца ад кітайскіх. Няма надпісаў, нейкія тут бліскучыя рэчы. Ну, тут под нумар такая пляцоўка. Можна паглядзець, што там у сярэдзіне. Ось цікава. У сярэдзіне ўсё тое самае. Да. Але гэта амерыканец. Ніводныя надпісы на кітайскім, на кітайскай мове няма. Усё на ангельскай. Вось такое аўто. ID4. Амерыканцы я яшчэ. І вось такі ў яго тут він-код. Яшчэ ні разу не бачыў амерыканца. Ну, вельмі прыгожая такая тачачка.